У Беларусь вярнуліся лагеры, падрабязнасці прымусовага працоўнага канвеера. Імгненная смерць 3 чалавек. Міліцыя перакідвае дадатковыя сілы ў Берасцейскую вобласць. Дарога выйшла дорага. Ганаровага дарожніка адправілі ў калонію. Суд у Шаркаўшчыне знайшоў галоўнага вінаватага ва ўсіх бедах раёна. Краіна ператворыцца ў Афрыку. Чаго чакаць? Сірэны прагучалі ў сталіцы. Што адбываецца? Вітаем вас! Пачынаем наш нядзельны выпуск навін. У Беларусі ўлады знайшлі яшчэ адзін рэсурс для выратавання хранічна галодных на працоўныя рукі калгасаў. Цяпер на фермы масава вязуць людзей, якія стаяць на ўліку ў міліцыі. Тых, каго судзілі раней, і тых, каго лічаць сямейнымі дэбашырамі. Толькі ў адну з гаспадарак Віцебскага раёна прывезлі каля 60 чалавек. Іх прымушаюць падмятаць тэрыторыю, фарбаваць, прыбіраць і выконваць іншую некваліфікаваную працу. Усяго ж у раёне на розных уліках знаходзіцца больш за 800 чалавек. Прапаганда называе гэта працоўнай тэрапіяй. Основной акцент, естественно, делаем на то, чтобы вовлечь их в профилактическую работу именно по трудоустройству. Принять такие меры, чтобы убедить человека трудоустроиться на ту или иную работу. Даже 6 месяцев текущего года у нас на 20% сократилось количество преступлений, совершенных неработающими гражданами. И эта тенденция прослеживается из года в год. На самой ферме такой дапамозе таксама вельмі рады. Помощь очень всегда в животноводстве нужна. Всегда. Поэтому очень хорошо, я очень довольна, что все-таки люди приедут к нам, помогут подмести, покрасить, что-то там убрать. И если кто-то сейчас с положительной стороны себя покажет, кого-то это заинтересует, мы всегда рады увидеть на своем предприятии этих людей. Падобная практыка ў Беларусі становіцца ўсё больш звыклай. Спачатку на прымусовыя работы адпраўляюць так званых дармаедаў, потым пагражаюць вайсковымі зборамі недобрасумленным аграрыям, а цяпер выкарыстоўваюць як працоўны рэсурс людзей, якія залежаць ад сістэмы. Калі ў калгасах не хапае рабочых рук, улада ўсё часцей вырашае праблему не эканамічнымі стымуламі, а адміністрацыйным прымусам. І тэрмін рабсіла можна расшыфроўваць не як рабочая сіла, а рабская. У Віцебску да 3 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму асудзілі былога генеральнага дырэктара дарожна-будаўнічага трэста нумар 1 Олега Капцевіча і яго першага намесніка, галоўнага інжынера Сергея Клебанова. Пра гэта паведаміў тэлеграм-канал «Віцебскія гуляю». Паводле суда кіраўнікі атрымлівалі хабар ад камерцыйнай фірмы. Капцевіч прызнаў віну толькі часткова. Клебанаў не прызнаў увогуле. Пры гэтым абодва вярнулі незаконна атрыманыя грошы. Акрамя калоніі ім прызначылі штрафы і на 5 гадоў забаранілі займаць кіроўныя пасады. Гісторыя выглядае асабліва паказальна, бо Олег Капцевіч шмат гадоў быў адным з галоўных герояў дзяржаўнай прапаганды. Ён атрымаў званне ганаровы дарожнік, рэгулярна з'яўляўся на дзяржаўным тэлебачанні і распавядаў пра будаўніцтва новых дарог. У падобнай справе фігуравалі і кіраўнікі будаўнічага трэста ў Новаполацку, але там дырэктар ад хабару адмовіўся, а вось яго намеснік не ўтрымаўся. Ён атрымаў 3 гады так званай хіміі. Як бачым, беларускія дарогі аказаліся не толькі дарагімі, але і вельмі прыбытковымі для некаторых іх кіраўнікоў. Толькі вось шлях гэтых грошай у выніку прывёў не да новай трасы, а ў калонію. На Берасцейшчыне чарговая трагічная аварыя прымусіла МУС тэрмінова ўзмацніць кантроль на дарогах. Увечары 31 ліпеня ў Берасці загінулі адразу 3 чалавекі. Паводле следчага камітэта, матацыкл «Хонда» з пасажыркай урэзаўся ў мапед. Абодва кіроўцы і 32-гадовая жанчына, якая ехала на матацыкле, загінулі на месцы. Пазней у МУС паведамілі, што прычынай трагедыі сталі вулічныя гонкі. По указанию министра внутренних дел, госавтоинспекция переведена на усиленный вариант несения службы из-за сложившейся напряженной дорожной ситуации в стране. Так, за 2 дня на Брещине произошло 6 ДТП, в которых 5 человек погибли и 5 получили ранения. Установлены подробности вчерашнего ДТП в Бресте. Водители мотоцикла Honda и автомобиля Audi устроили скоростной заезд на оживленной улице. В результате хулиганских действий и грубого превышения установленной скорости движения погибли мотоциклист, его девушка-пассажир, которую
Буквально столкновение разорвало несколько частей. И двигавшийся в попутном направлении водитель мопеда, с которым произошло столкновение. Ужо ў наступны дзень у горадзе Бярожы ў яшчэ адной аварыі загінуў матацыкліст, а 2 чалавекі трапілі ў бальніцу. Пасля гэтага ў Берасцейскую вобласць накіравалі дадатковыя экіпажы ДАІ і мотапатрулі з іншых рэгіёнаў. Але, як гэта часта бывае, усе гэтыя экстранныя меры пачалі ўводзіць толькі пасля таго, як трагедыі ўжо адбыліся. Кажуць, калі сабаку няма чаго рабіць, он начынне ліжа. А суддзі ў Беларусі, каб не сядзець без працы, шукаюць экстрэмістаў. Пакуль жыхары Шаркаўшчынскага раёна чакаюць новых працоўных месцаў, вышэйшых заробкаў і хоць нейкае развіцця, мясцовы суд, відаць, ужо вырашыў усе мясцовыя праблемы. Там засудзілі ўсіх злодзеяў, хабарнікаў, казнакрадаў ды іншых злачынцаў і ўзяліся за таронку Паўла Севярынца ў сацыяльнай сетцы «Аднакласнікі». Суд прызнаў яе экстрэмісткай, хоць апошні допіс на ёй быў апублікаваны яшчэ 7 чэрвеня 2020 года. Выглядае асабліва сімвалічна, бо самога Севярынца рэжым спачатку незаконна затрымаў і асудзіў, а пасля вывез з Беларусі, а цяпер працягвае судзіцца ўжо з яго старонкамі ў інтэрнэце. У Шаркаўшчынскім раёне між тым хапае сваіх клопатаў. Людзей не стае, працы мала, заробкі адны з самых нізкіх у краіне. Але, мабыць, у гэтым таксама вінаваты Севярынец. Ці ўсё ж хтосьці іншы? Як думаеце? 1 жніўня роўна 17 гадзіне ў Варшаве і Мазавецкім ваяводстве Польшчы загучалі сірэны. Гэта не была паветраная трывога. Так тут традыцыйна ўшаноўваецца памяць удзельнікаў варшаўскага паўстання, якое пачалося 1 жніўня 1944 года. Адначасова была праведзена і праверка дзяржаўнай сістэмы апавяшчэння. У гэты момант у многіх гарадах літаральна замірае жыццё. Людзі спыняюцца на вуліцах, кіроўцы выходзяць з аўтамабіляў, а грамадскі транспарт на хвіліну спыняе рух. Гэта адна з самых кранальных і сімвалічных традыцый сучаснай Польшчы. Варшаўскае паўстанне доўжылася 63 дні. Яго ўдзельнікі спрабавалі вызваліць польскую сталіцу ад нацысцкай акупацыі яшчэ да прыходу Чырвонай арміі. У выніку загінулі каля 16 000 байцоў польскага падполля і да 200 000 мірных жыхароў. Пасля задушэння паўстання нямецкія войскі амаль цалкам знішчылі Варшаву. Для палякаў это не проста гістарычная дата. Это сімвал мужнасці, барацьбы за свабоду і памяць пра людзей, якія заплацілі за яе самым высокім коштам. 1 жніўня свой 37-й дзень нараджэння мог адзначыць Роман Бандарэнка. Але ўжо амаль 6 гадоў яго няма. 11 лістапада 2020 года мінчанін выйшаў у двор так званай плошчы Перамен, дзе невядомыя ў цывільным здымалі бел-чырвона-белыя стужкі. Пазней стала вядома, што сярод гэтых людзей была і прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталля Эйсмант. Незадоўга да гэтага Роман напісаў у дваровым чаце знакамітую фразу «Я выходжу». Праз некалькі хвілін Романа жорстка збілі, яго даставілі ў бальніцу з цяжкай чэрапна-мазгавой траўмай, але ўратаваць не змаглі. Яму быў усяго 31 год. Замест справядлівага расследавання ўлады пачалі шукаць вінаватых сярод тых, хто расказваў пра гэтае злачынства. А слова «Я выходжу» сталі адным з галоўных сімвалаў беларускіх пратэстаў 2020 года. Памяць пра Романа Бандарэнку працягвае жыць. І колькі б часу не прайшло, для многіх беларусаў он застаецца чалавекам, які проста выйшаў у свой двор, каб абараніць годнасць сваю і краіны. Беларусь накрывае сапраўдная афрыканская спёка. Паводле Белгідрамета, ўжо ў першыя дні жніўня тэмпература паветра на поўдні краіны можа дасягаць плюс 38 градусаў. Для Берасцейскай і Гомельскай абласцей абвешчаны чырвоны ўзровень небяспекі, а ў астатніх рэгіёнах дзейнічае аранжавы. Пры гэтым разам са спёкай прыйдуць і небяспечныя навальніцы. На паўночным захадзе краіны сіноптыкі прагназуюць ліўні, град і шквалісты вецер. У Белгідрамеце заклікаюць уважліва сачыць за папярэджаннямі, бо надвор'е можа змяняцца літаральна за некалькі гадзін. Анамальная спёка ўжо адбіваецца і на прыродзе. Паводле прагнозу, узровень вады ў беларускіх рэках будзе імкліва зніжацца. На Нёмане, Дзвіне і Прыпяці ён можа наблізіцца да гістарычных мінімумаў, а на асобных участках рэк суднаходства ўжо сутыкаецца са складанасцямі.
Так што пачатак жніўня прынясе Беларусі не толькі сонца і адпачынак, але і сур'ёзнае выпрабаванне для людзей, сельскай гаспадаркі і водных рэсурсаў краіны. На этом усё. Калі вы ў бяспецы, падтрымайце нас лайкам, падпішыцеся на Нехта Плюс, калі яшчэ не падпісаныя, і падзяліцеся гэтым выпускам з сябрамі. Дарэчы, нас хутка будзе 100 000. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. Да сустрэчы.